Беларуска не здолела прачытаць верш у падручніку для другога класа. Ёй накідалі тысячы каментароў. Карыстальніца з нікам Надежда Куксенкова на відэа паспрабавала прачытаць верш Уладзіміра Карызны «Самае лепшае». Але ў першых жа радках жанчына ні ў адным слове не трапляе ў націск і прызнаецца, што нічога не разумее. Весняй зараначкай свеціць, лашчыць, як звон ручая. Я лично вот только эти две строчки понимаю. Самая-самая лепшая ў свеце мама моя. На думку жанчыны, калі даросламу складана прачытаць, то дзіцяці тым больш будзе цяжка вывучыць такі тэкст на памяць. Але іронія ў тым, што словы, на якіх жанчына спатыкаецца, тлумачацца на той жа старонцы падручніка проста над вершам. Відэа сабрала ўжо амаль 3000 каментароў. Частка карыстальнікаў падтрымала жанчыну, але многія адрэагавалі рэзка. Мама, ідзіце ў школу з дзіцём за суседнюю парту. Ці як можна навучыць дзяцей, калі бацькі нулявыя, а некаторыя смяюцца. Ні ў адзін націск не трапіла. Талент.